Припынак – гарадская больница нумар 1. Наступны припынак – прыгарадны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – прыгарадны вакзал. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 6. Прыпынак – прыгарадны вакзал. Наступны прыпынак – рэспубліканская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – рэспубліканская. Прыпынак – рэспубліканская. Наступны прыпынак – парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – парк 1 мая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – парк 1 мая. Наступны прыпынак – тэатр. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – тэатр. Прыпынак – тэатр. Наступны прыпынак – музей выратаваных каштоўнасцей. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – музей выратаваных каштоўнасцей. Прыпынак – музей выратаваных каштоўнасцей. Наступны прыпынак – інтурыст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – інтурыст. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – інтурыст. Наступны прыпынак – Белтэлекам. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Белтэлекам. Прыпынак – Белтэлекам. наступны прыпынак – праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – праспект Машэрава. Прыпынак – праспект Машэрава. Наступны прыпынак – Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Мопра. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак – Мопра. Наступны прыпынак – Зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Зялёная. УВД Брестского облсполкома напоминает: не устанавливайте по просьбе собеседника на используемые вами мобильные устройства стороннее программное обеспечение. Тем самым вы разрешаете доступ к своему устройству третьим лицам. Будьте бдительны, не станьте жертвой преступника. Прыпынак – Зялёная. Наступны прыпынак – Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Цэнтр маладзёжнай творчасці. Прыпынак – Цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак – Завод.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завод. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 6. Прыпынак – завод. Наступны прыпынак – Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Богданчука. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Богданчука. Наступны прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Прыпынак – парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Наступны прыпынак – усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – усходні мікрараён. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак – усходні мікрараён. Наступны прыпынак – Стафеева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Стафеева. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 6. Прыпынак – Стафеева. Наступны прыпынак – ландшафтная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – ландшафтная. Прыпынак – ландшафтная. Наступны прыпынак – завулак Есеніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завулак Есеніна. Прыпынак – завулак Есеніна. Наступны прыпынак – Есеніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Есеніна. Прыпынак – Есеніна. Наступны прыпынак – медыцынская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – медыцынская. Прыпынак – медыцынская. Наступны прыпынак – абласная бальніца. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – абласная бальніца. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – абласная бальніца. Канцавы прыпынак.